Часам здаецца, што свет лічбаў занадта сухі і прадказальны, пазбаўлены той іскры, што запальвае уяўленне. Але што, калі лічбы могуць быць не проста абстрактнымі паняццямі, а сапраўднымі героямі, чые гісторыі захопліваюць дух? Менавіта такі свет адкрываецца ў кнізе Уладзіміра Ліпскага «Прыгоды нуліка». Уявіце сабе маленькага нуліка, які жыў зусім адзін, без сяброў і прыгод. Ён быў нібы страчаная літара ў алфавіце, якая не мае свайго месца і прызначэння. Яго дні праходзілі ў безмятэжным ляжанні, пакуль аднойчы ён не вырашыў адправіцца насустрач нязведанаму. З дапамогай ветру нулік пакаціўся наперад, і яго шлях прывёў яго да нечаканай сустрэчы. Зваліўшыся ля высокай сцяны, ён ужо рыхтаваўся змірыцца са сваёй доляй, але тут з'явіўся хлопчык Міколка. Менавіта ён знайшоў самотнага нуліка, і з гэтага моманту пачалася іх дзіўная гісторыя сяброўства. Прыгоды нуліка – гэта не проста гісторыя, гэта сапраўднае падарожжа, дзе кожная лічба набывае свой унікальны характар і ўдзельнічае ў захапляльных падзеях. Калі вы хочаце акунуцца ў свет, дзе матэматыка ажывае і становіцца часткай неверагодных прыгод, прыходзьце ў бібліятэку. Шукайце на паліцах кнігу Уладзіміра Ліпскага «Прыгоды нуліка» і прыгатуйцеся да незабыўных адкрыццяў.